Марыю Калеснікову выкралі супрацоўнікі ГУБАЗік. Пра гэта сёння паведаміў Байпол. У Літве завялі яшчэ адну справу за катаванне пратэстоўцаў у Беларусі паводле універсальнай юрысдыкцыі. Улады пазбавілі беларусаў Еўраньюс, а замест уключылі расійскі прапагандысцкі канал пра Другую сусветную вайну. Сёння мінае 5 месяцаў з дня забойства Рамана Бондарэнкі. Аліна Коўшык, вітаю ў новай студыі Белсат. Хоць ёсць змены візуальныя, але па-ранейшаму ў жывым эфіры мы абмяркуем галоўныя тэмы панядзелка, якія хвалююць усіх беларусаў. Я не могу жаловаться, потому что знаю, как было в августе. Заставили спать там на полу, на железных кроватях. Рашэнне ўжо прынята, скажем так, і ўсё гэта інсцэніроўка. За что задержаны? За создание телеграм-канала «Белица-Ча» 97%. Thousands of Belarusian workers have been marching through the streets of Minsk demanding new elections. Включэнне Еўраньюсу – гэта яшчэ адзін крок да адсячэння беларусаў ад непадцэнзурнай, ад свабоднай інфармацыі. Дарагі гледачы, думаю, што вы заўважылі пэўны змену ў нашай праграме. Скажу па сакрэту, мы гэтага вельмі доўга чакалі. Як выглядае праца на новым месцы? Пачаткі сапраўды нялёгкія. Ну что, вы готовы зайти в нашу новую студию? Тогда запрашаю. Давайте за мной. Великая стена, нават не ведаю, колькі метров. Зараз полічым. Можно стомиться, покуль будешь ее. Это новая телесцена, цудоўная, якая будет показывать вам усе наши прыгажосці. На яе мы будем абапірацца ў наших інфармацыйных выданнях. Самое галоўнае, што яна працуе заўсёды бесперабойна. А гэта Кшыштаф, і ён абслугоўвае на праграмах нашу плазму. Кшыштаф, ці мы готовы, каб выйсці сёння ў эфир? Готовы, конечно. Ну что не готовы, готовы. А гэта тэхнік Бартык. Мы его тут посадили месяц назад и сказали, что пакуль ён усё не наладзіць, мы не выпустим яго з гэтага памяшкання. І пакінули яму один кубак гарбаты, якую ён уже выпіў, і крышачку ежы. Як бачым, нават засталося. Так што мог бы далей нават яшчэ штосьці тут рабіць. Ты будешь тут переапранацца. Это, знаете, это этот тест для того, чтобы не набирать лишний вес ведущим. Типа, если не влез, все, значит, уже не ведешь. Я еще влезаю, но думаю, что у некоторых коллег могут возникнуть проблемы. Ты про кого это? Ты про меня, Нет, что ли? ни в коем случае не говорю, что ты. А зараз зазірнем до нашого монтажиста Матеуша, запитаємося, ці все готово на сьогоднішнє видання. Матеуш, привітання. Привітання. Ці все у нас готово на сьогоднішнє видання. Супер, все. А тут у нас сьогоднішнє вядоўца аб'ективу, видавця студії і вядоўца студії. Давайте подойдем, запитаємося, що у їх. Хвалюєшся? Вот я ад нерваў з'ела сёння ў 5 разоў больш, чым з'ела бы нармальна. Але вельмі спадзяюся, што ўсё будзе добра. Конечно, будет. Угу. Бля, як там аб'ектив? Аб'ектыў цудоўна. Сёння такая падзея, 60 гадоў для чалавецтва, калі в першы раз чалавек ступіў у космас. Цяпер мы працуем на спадарожнікавым тэлебачанні. І ўвогуле сёння... Во завернула! Добра, мусім скончыць, таму што ўжо праз секунду я ў гэтай студыі разам з Алінай. Аліна!
Цяпер вы можете на свае вочы пабачыць, як працуе магія тэлебачання. Мы з Ігорам толькі што былі ў матэрыяле, а цяпер ужо разам у студыі. Вітаю, Ігор. Дакладна. Вітання, Аліна. Зробім выгляд, што мы вітаемся. Сапраўды, мы бачыліся сёння ўжо цэлы дзень. І для нас, як бы для ўсёй нашай каманды, для ўсёй нашай каманды і рэдакцыі, гэта свята сапраўднае, новая студыя, якую мы чакалі 10 ці колькі гадоў? Ведаеш, ты працуеш тут з самага пачатку, ты ўжо дачакалася нарэшце. Я ўсё ж такі прыйшоў крышачку пазней у гэтую каманду Белсата, таму для мяне гэта ўжо было чаканне з самага моманту, як я прыйшоў, казалі, вось неўзабаве будзе ў нас новая студыя, нарэшце дачакаліся. Канешне, падрыхтаванняў да таго, каб сюды пераехаць, было цэлая маса, і ты сама ведаеш, як гэта ўсё, і тэхнічна таксама, як было рыхтавацца. Але бачыш, все першыя эфіры. Все атрымалася, нягледзячы на тое, што я так шмат з'ела сёння ад хвалявання. У нас, я нават так скажу па сакрэту нашым гледачам, што быў нават такі жарт, што калі будзе новая студыя, і все казалі, вось ужо зараз, і вось гэта ўжо зараз, наступіў зараз, вось мы сапраўды ў новай вельмі класнай студыі, вельмі прыемна тут працаваць. Яшчэ, прабач, яшчэ ў пятніцу былі тыя, хто ў нашай камандзе не верыў у тое, што мы ў панядзелак пераедзем. А мне, дарэчы, сёння Алексей Дзікавіцкі нагадаў, што я мела шчасце і гонар весці першую жывую праграму аб'ектыва. Гэта было ў 2008 годзе, і цяпер вось зноў. Ты бачыш, атрымалася, што ты знакавы чалавек для нас, таму што ты правяла першую праграму з той студыі старой, і цяпер першую адсюль. Боже мой, столькі не жывуць. Ну, 13 гадоў. На тэлебачанні гэта вельмі шмат. Давай пахвастаемся, што ж у нас тут файнага ёсць, чым гэта студыя класна адрозніваецца, бо сапраўды дае нам файныя тэхнічныя магчымасці. Ну, па-першае, канешне, прастора. Ужо ў гэтым роліку было бачна, колькі тут прасторы. Гэты экран, я вось лічыў, 13 метраў. Велічэзная у нас сцяна, на якой можна, канешне, мы цяпер выглядаем значна лепей. То бок візуальна для нашага гледача ўсё абсалютна мяняецца. Плюс для нас таксама з'яўляюцца магчымасці. Ты элементы, якія мы можам паказваць. Шмат хто не разумее, як гэта адбываецца за кадрам. Канешне, тут вельмі шмат таксама дадатковай падрыхтоўкі патрэбна для гэтага ўсяго, але ўзровень самого, візуальны ўзровень таго, што будзе адбывацца на Белсаце, менавіта ў навінах, канешне, на галаву, можа на 2 вышэй, чым у старой студыі. Хаця я чуў каментары, калі мы запавядалі, што будзем пераязджаць, былі такія каментары, калі ласка, не рабіце, у вас такая класная старая лампавая студыя, не пакідайце яе. Это такі old school. Я думаю, у рамках такога музея тэлебачання яе сапраўды можна было бы пакінуць. Але все ж таки ёсць адна рэч, якая застанецца нязменна. Гэта тое, што ў жывым эфіры мы будзем абмяркоўваць самыя важныя падзеі для беларусаў. Дакладна, як заўсёды, па-беларуску без цэнзуры, гэта Белсат. Сапраўды так, але таксама мы размаўлялі пра тое, што будзе пашырацца наш эфір вось у новай студыі. Можа, скажаш, ці ёсць такія планы ўжо цяпер? Ну, у нас з новага мы жывем сезонамі. Я думаю, што і для гледачоў гэта не сакрэт. Любое тэлебачанне жыве сезонамі. Наш скончыцца сезон з канцом траўня, 31 траўня, а пачынаецца ў верасні. І ў верасні, канешне, я думаю, што нашых гледачоў чакаюць новыя, абсалютна цікавыя фарматы. Таксама, магчыма, мы будзем выходзіць часцей з навінамі. Гэта зараз разглядаецца. Магчыма, мы станемся такім сапраўдным інфармацыйным тэлебачаннем, якое будзе паказваць навіны цягам цэлага дня. Ну, спадзяёмся, што хопіць гэтых навінаў, і гэтыя навіны будуць добрымі. Як заўсёды. Ігар, вось падаецца, што тут сапраўды шмат месца, але яго не так шмат. Скажам шчыра, што ў нас тут 1, 2, 3, 4 камеры, і гэтая студыя, яна, ну, в прынцыпе, не такая вялікая, але вось гэтыя тэхнічныя магчымасці, якія дае на гэты велізарны відэавол, яны даюць магчымасць зрабіць тут некалькі праграмаў, якія будуць выглядаць зусім па-рознаму. Так, тут можна расставіць, я думаю, што ў гэты момант немагчыма гэта паказаць, але ты, хто глядзяць нас на Ютубе, могуць пераматаць назад і паглядзець вось гэты ролік. У нас некалькі месцаў, толькі што была праграма «Вот так», якая таксама так зроблена, што ў некалькіх кропках знаходзяцца вядучыя, яны могуць з'яўляцца там перад вось гэтай вакном, то як ён у нас это выглядала і ў старой таксама студыі, дзе мы пачыналі, бачна ўсю рэжысёрку. Ёсць у нас таксама тут такі вялікі тэлевізор, якім таксама можна нейкія праграмы, выпускі рабіць. І, на жаль, зараз у нас студыя існуе ў крышачку змененым фармаце, ты добра гэта ведаеш. Раней у нас быў часта і спорт, і культура, іншыя нейкія тэматычныя блокі,
толькі унутры нашай гадзіннай студыі. Цяпер, на жаль, гэтага няма, таму што вельмі шмат палітычных навінаў, і звычайна мы іх інтэгруем. Спорт, культура, ўсё гэта з палітычным кантэкстам гэта унутры круціцца студыі. цяпер вакол палітыкі, але вельмі Але калі мы спадзяёмся. будзем вяртацца ў нейкія іншыя фарматы палітыкі, можа будзе такой вось, як зараз, крыху менш. Я думаю, мы гэту студыю будзем абжываць ад кутка да кутка. Дакладна так, дарагія гледачы, тым не менш мы не спынімся, будзем перадаваць вам самую свежую, самую актуальную інфармацыю па-беларускую без цэнзуры. Дзякуй, вялікі Ігор Кулей, кіраўнік рэдакцыі навінаў, быў з намі ў студыі. Так што цяпер вы ўжо все дакладна ведаеце, як будзе працаваць наша новая студыя, таму можам смела перахадзіць да навінаў. Да 25 гадоў калоніі пагражае Ціхану Осіпаву, кіроўцу БМВ, які наехаў быццам бы на сілавікоў 11 жніўня. У пратаколе напісана: накіраваў машыну на супрацоўнікаў міліцыі, у выніку чаго пацярпелі 5 вайскоўцаў унутраных войск. А наступнага дня ўвёў следства ўзман, заявіўшы пра згон аўтамабіля. Паслухаем каментары родных падсуднага. Стояли, они ехали домой, попали в пробку. Ну и потом уже началась вот эта вот зачистка, когда первые ряды прошли, их никто не трогал, а потом начали какие-то люди бить машины, доставать оттуда людей. Он видел, как это все рядом происходит, и решил спасти себя и жизнь своих пассажиров, товарищей, которые были с ним. Поэтому решил уехать, потому что неизвестно, чем бы это все закончилось, если бы он бы не уехал. Я как бы благодарна ему, что он уехал. На сегодняшний момент я вижу, что у ребят нет никаких травм, ничего нету. Да, может быть какой-то испуг. Вся машина разбита, лобовое стекло разбито. То есть изначально там с перекрестка, когда он уже ехал, у него все было разбито, стекло и зеркала отбиты. Прострелен весь багажник пулями. Значит, если даже кого-то, вот как ребята говорят, кого-то он и зацепил, то он не видел этого даже. И я с ним после этого разговаривала, его уже не сразу как бы закрыли. Он говорил, что мама, все хорошо. Я проезжал 10 км в час, при этом получал со всех сторон дубинками. У них это несерьезно, это все как бы их заставили так написать, это, ну не знаю, кто следователь или кто там еще настоял на том, чтобы это было. Мы не знали, заставили, да. не заставили. Потому что, ну, по своей воле они не писали ничего сами. Суд Чыгуначнага раёну Гомля сёння распачаў разгляд крымінальнай справы ў дачыненні да давераных асобаў Святланы Ціханаўскай, Александра Шабаліна, Юры Уласава, Тацяны Канеўскай, Дмітрая Івашкова. Традыцыйна групу падтрымкі падсудных у залю не пусцілі, як і прадстаўнікоў недзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі, патлумачыўшы гэта небяспеку каронавірусу. Ну, традыцыйна. Але для прадстаўнікоў праўладных СМІ забарона на ўваход не тычылася. Они в плену. В самом обычном плену. Доверенные лица Светланы Тихановской. На Светлану Тихановскую завели уголовное дело, пытались ее из Литвы выдернуть. Это просто плен. Из того, что мне известно по Гомелю и Гомельской области, из тех, кто собирал подписи, на свободе нахожусь я и еще один человек. На меня тоже уголовное дело завели. И даже садили. Только адвокат вовремя среагировал, поэтому я здесь на свободе. По эту сторону. Брата моего посадили. Обычное давление. Мама в плену. Как-то они бубнят, как обычно это все на судах, непонятно. Нарисовались, появились какие-то непонятные потерпевшие, которые, я так и не понял, каким именно образом они пострадали. Но то, что это сотрудники внутренних дел или МВД, или ОМОНа, или госавтоинспекции, это 100%. По закону ничего здесь, конечно, делаться не будет. Все по надуманной статье, по уголовно надуманной статье. Гэта, ну, такая адкрытая палітычная справа. Яны адкрыта выказвалі свае пазіцыі. І таксама, гэты працэс, ён таксама будзе, павінен быць адкрытым. Я была на 2 митингах, которые проводила эта инициативная группа. В Рогачеве, в Будокошелеве. Ни от Власова, ни от Каневской я не слышала ни единого призыва к массовым беспорядкам, ни единого призыва к захвату власти. И это просто шок прочесть обвинения, которые им выдвигают. Это спецоперация, это не суд, як можна казаць, про адкрыты, справядлівы, публічны, сумленны суд, калі ўсё абстаўлена вось такімі абмежаваннямі, калі людзей не пусцілі, калі не пусцілі незалежных журналістаў, не пусцілі сваякоў у залю суда.
Калі няма правасуддзя ў Беларусі, рэпрэсаваныя суайчыннікі шукаюць яго за мяжою. Жыхар маладзечна Віталь Алейнік стаў яшчэ адным беларусам, чую справу пачалі даследаваць у межах універсальнай юрысдыкцыі ў Літве. Чаго ён хоча дамагчыся? Пра гэта запытаю самагаспадара Віталя, які знаходзіцца цяпер у Вільні. Спадару Віталь, добры вечар. Вечер добрый, рады вас бачыць і чуць. Дакладна так, і мы таксама рады вас бачыць. Спадару Віталь, чаго вы хочаце дамагчыся? Навошта вам вось гэтая справа аб універсальнай юрысдыкцыі? Ці вы верыце ў тое, што сапраўды можна нейкім чынам пакараць тых людзей, якія зараз знаходзяцца ў Беларусі, будучы за межамі нашай краіны? Няма сумневу, што я не толькі веру, я ведаю, што мы даможемся таго, што гэтая справа асобіцца ў тое, што тыя, хто датычныя да злачынству ў Беларусі, будуць пакараныя. В этом году мы празднуем 76-ю годовщину Великой Победы, победы в Великой Отечественной войне. Для моей семьи это святой праздник. В моей семье есть ветеран, которому 98 лет будет в этом году. И то, что он в этом году и в прошлом году видит своими глазами повторение того, что он видел в 40-х годах, когда коричневая чума опять поднимает свою голову, когда черные фашисты на улицах начинают нас хватать в свои воронки, когда нашим людям, белорусам, стреляют в затылок, когда суды исполняют неведомые какие-то приговоры и невозможно понять, чем они обоснованы, мы просто вынуждены встать на защиту наших ветеранов. И мы, и я за своего деда буду здесь, и в Беларуси стоять до конца. Поэтому я считаю, что мы должны любыми способами, пускай это будет в Беларуси, кто как может, кто может по юрисдикциям разным в Литве, в Германии, в Чехии, в Польше, но мы должны добиться того, чтобы наши ветераны не видели больше того, что они увидели в 40-х годах. Во Второй мировой войне Беларусь потеряла каждого третьего жителя. Спадару Віталь, хто вам дапамагае ў тым, каб вось весці гэтую справу? Наколькі складаны гэта працэс, каб сапраўды скласці гэтую справу аб універсальнай юрысдыкцыі, так, да каго гэта трэба звярнуцца? Давайце падкажам іншым людзям, бо, быць можа, яны таксама захочуць паследаваць за вами. Да, это достаточно сложный процесс, он не похож на то, что сейчас происходит в Беларуси в рамках криминальных уголовных дел, которые шьются на коленке. Следователи в Литве, в Польше в рамках универсальной юрисдикции, они полностью исследуют материалы дел, которые предоставляются пострадавшими людьми. Процесс, он достаточно долгий, но в рамках его вовлечено очень много должностных лиц, которые нарушают законодательство. В частности, по моему делу в данный момент уже фигурирует более 50 должностных лиц, которые будут со временем привлечены к уголовной ответственности. Эта ответственность, она очень интересная, как у нас любят говорить, в том плане, что как только эти люди попадают в списки Интерпола, это будет над ними висеть не 1 год, не 2, а до тех пор, пока их не поймают и пока они не будут отданы правосудию. А это может случиться в том числе и в России. Для того, чтобы инициировать такое дело, достаточно обратиться к правозащитным организациям в Литве, Польше, предоставить те материалы, которые у вас имеются. Это могут быть и видеоматериалы, это могут быть и фотографии, это могут быть свидетельства, это могут быть материалы в различной форме. Это будет исследовано должным образом и будет принято решение о том, заводить ли уголовное дело. В частности, в Литве есть организации, к которым можно обращаться. Обратиться достаточно просто. Сам процесс непростой, но инициировать его достаточно просто. Трэба быць просто пэўным свайго і ведаць, што ты хочаш давесці гэтую справу до конца, бо вы сапраўды змагацца за правасуддзе пачалі яшчэ в Беларусі, правда? І у вас былі пэўныя поспехи. Абсолютно, да. Я никогда не оставляю беззакония просто так и не могу пройти мимо него. Поэтому, конечно же, я начал борьбу еще в самой Беларуси, и я ее до сих пор продолжаю. Я оспорил и направил более уже, наверное, 70 жалоб в различные инстанции.
Я оспорил административное дело по всем инстанциям и дошел сейчас до Верховного суда, в котором я заявил отвод Верховному суду во главе с господином Сукало, в связи с тем, что они выстроили такую систему, в которой невозможно добиться правды, в которой тебя осуждают просто за то, что ты выходишь в центре города, идти по своим делам, по работе и так далее. Вот. Помимо всего прочего, я также заводил и уголовное дело в следственных органах, в прокуратуре Республики Беларусь. И на данный момент мне удалось отменить постановление об отказе в возбуждении уголовного дела. И данное уголовное дело еще проходит проверку в самой Республике Беларусь, хотя я не тешу никаких надежд. Я понимаю, что система работает так, что преступники своих сажать не будут, но их посадим мы. Спадару Віталь, што важна падкрэсліць, што чалавек, калі ўваходзіць у гэты працэс універсальнай юрысдыкцыі, ён з таго чалавека, якога ў Беларусі называлі злачынцам, цяпер становіцца пацярпелым, праўда? Цалкам змяняецца як бы сама сістэма, і тое мы паказваем, што беларусы гэта сапраўды не злачынцы, гэта людзі, якія церпяць ад злачыннай сістэмы, якая іх катуе. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Мы будзем сачыць за ўсімі справамі універсальнай юрысдыкцыі. Вельмі спадзяемся на тое, што тыя людзі, якія адказныя за гэты гвалт супраць беларусаў, яны панесуць пакарання. Дзякуй вам. Дзякуй вам за увагу да гэтай справы. Дзякуй. Паводле дадзеных праваабаронцаў, каля 100 асобаў затрыманых большасцю на плошчы Бангалор у Менску 27 красавіка выйшлі з жодзінскага ізалятару часовага ўтрымання. Там, дарэчы, маецца інструкцыя, паводле якой зняволены мае права на увага, ветлівае стаўленне з боку працаўнікоў ІЧУ. На гэта ды іншае, са словаў самых сядзельцаў, якія выйшлі з 15 сотняў, выконваецца далёка не заўсёды. Ну, я не могу жаловаться просто после информации, то, что было в августе. Ну, я, так сказать, думал, что когда-нибудь сюда попаду, так что я был морально готов. Ну, в принципе, живой, здоровый, вроде целый. Без причины изъяли матрасы, одеяло, все постельное белье. Не погрожали ничем, нет? Ну, кто-то единственное, что рассказал, может, дней 4 назад, может, вам кому-то, что его избивал ОМОН. Вот как раз после вот этой новости немножко жесткая была проверка, и как раз были уже угрозы о том, типа, смотрите, что вы говорите, в общем, в таком ключе. Я не знаю, чем они угрожали слить наши данные в интернет, типа, зачем, куда, неизвестно. Орали, что там, вот, быдло, всякое такое, и не церемонились, там стояли довольно, узко так вот стояли некоторые. Ну, уж обычно так стояли. Ноги так вот раскинув. Они там так, со всей силы били и подбивали ноги. И, мне дубинкой по ноге ударили, по левой. Перенаселенные камеры, отсутствие матрасов, одеял, отсутствие книг, кроссворды даже забирали. Тым часам ціск рэжыму не заслабявае. Здзейкі і катаванні ў месцах утрымання вымушаюць хвалявацца за жыцці зняволеных. Нягледзячы на тое, што нашаму герою для ўласнай бяспекі прыйшлося змяніць голас, каб яго не пазналі. Ён адкрыта распавядае пра тое, што адбываецца ў жодзінскім ічу. Яго ставілі ластаўкай, білі па нагах, казалі, вы надта часта пішаце на волю і скардзіцеся, і забіралі уласныя рэчы. Сказали, пройдемте, надо будет расписаться, там, поговорить о профилактике, про нарушений. Так это. Все, вывели, погрузили в бусик, и мы поехали. Приехали в РОВД, там сразу, то есть, повели в кабинет, то есть, ничего не разъясняя. Один сел писать протокол задержания, другой сел протокол обыска писать. Протокол был за хулиганство. Что там написали, что я в кабинете у следователя махал руками, громко там выражался матом. Вот такое вот было написано. На цепи завели в камеру, там человек, там двухместная была, 5 человек было. То есть я был 6-й, ночью привели еще 7-го человека. Вот, двухместные переночевали кое-как. Кто на полу спал, кто вдвоем на койке спали. Вот так. Потом был на следующий день суд.
Судья спросил, а что раньше привлекались по 23-34? Я сказал, да, привлекался. Ну и все, осудили, дали 15 суток. С утра то, что меня еще шокировало, что они, получается, когда утренняя проверка, они еще заходили, то есть проверили, фамилии назвали и заливали ведро хлорки. То есть нас уже было там человек 10, 9-10 где-то человек было, и они ведро этой хлорки льнут, то есть еще часа 2, то есть не продохнуть, короче, и глаза режет, и вообще некомфортно становится. Вот что это. Потом через ночь переночевали, повезли уже в Жодино. В четверг началось самое веселое. Пришел, сказал, все, достаем матрасы, выкидываем их во двор. Думали, что их там на стирку понесут, на какую-то дезинфекцию, но оказалось не так. Спросили у дежурного, он сказал, что вернут матрасы или нет. Он сказал, что нет, не вернут. В пятницу там начался вообще переполох. То есть пришла утренняя проверка не так, как обычно. Обычно шли 2 дежурных и 2, которые их меняют, то есть обычно. А так сейчас пришло 10 человек, и мы слушаем гул везде. То есть быстрее, живее, выбегайте. То есть началось по-хамски, там кого-то слышно были крики, то есть кого-то лупили палкой по ногам, вот так вот. Потом дошло дело до нашей камеры. Нас также, то есть, выгнали, то есть, бегом, то есть, поставили в позе ласточки. То есть, кому-то начали по ногам лупить, то есть, кому-то по 5-й точке досталось. Вот. И с этого момента начались притеснения. В субботу пришли, забрали все полностью сканворды, книги, ручки позабирали, письма. Мотивировали это тем, что вы часто пишете на волю, там, жалуетесь, вот так. Типа вам это наказание. Мы даже, когда у нас все позабирали, все равно они были недовольны, то есть они там, ну, слышно было, что мы смеемся, и это, то есть, ну, люди не теряли самообладание, то есть все было как бы на уровне, то есть, ну, как бы никого это не сломило. Збівалі дубінкамі на спінах, нагамі ў твар, ціснулі пальцамі на вочы. Менавіта так узгадваюць падзеі ночы 12 красавіка 1995 года дэпутаты Верхоўнага Савету. Тады яны галадавалі супраць прыняцця паправак у Канстытуцыю ў авальнай зале Дома ўраду. За гэта зведалі гвалт. Наш корэспандэнт Михаил Пранович паразмаўляў з былым дэпутатам Верхоўнага Савету Сергеем Антончыкам. Хто збіў дэпутатаў? Ці сапраўды ўсё было так жорстка, як пра гэта расказваюць? І што на гэта выбраннікам народа адказалі ў пракуратуры? Пра гэта і не толькі. Мы сёння паразмаўляем з удзельнікам тых падзеяў той жудаснай ночы, былым дэпутатам Верхоўнага Савета Сергеем Антоновичем Антончыкам. Сергей Антонович, вітаю вас. Добрый день. Чаму менавіта галадавалі? Няўжо не было аніякіх іншых спосабаў паўплываць на сітуацыю ў краіне? На першых выборах президента до ўлады прыйшоў прадстаўнік расійскай свету. І мы это разумелі. Мы чакалі, калі пачнецца гэты наступ на беларускую дзяржаву. І зусім прайшло немного часу, калі Лукашенко прапанаваў правесці рэферэндум. Пытанні, якія ён выносіў на рэферэндум, гэта пытанне, калі людзі прагаласавалі за гэта прывяло б да пачатку разбурэння беларускай дзяржавы. Мы выступалі, мы звяртались до Верховного Совета і бачачы, што усе аргументы выклалі, каб грукацца, каб заставіць дэпутату Верховного Совета не галасаваць. Верховный Совет меў магчымасць не прынимаць гэта рашэнне. І мы разумелі, што апеляваць трэба да дэпутатаў, таму што яны тады мелі магчымасць забараніць і не правесці гэты рэферэндум. Але не так шмат дэпутатаў прымалі ўдзел у галадоўцы. Нас было не шмат. Але я хочу вам сказаць, калі у час галадоўкі паставілі пытанні аб
правядзення рэферэндума і зацверджанне тых пытанняў, пра якія вынес на гэты будучы рэферэндум Лукашенко, то большасць дэпутатаў, падкрэслю, не падтрымала гэтыя прапановы. Толькі одна прапанова аб эканамічным блізасці да России была падтрымана, мне здаецца, 180 там, ці 185 депутатаў, а ўсе астатнія былі правалены. І гэта была наша перамога. Мы зразумелі, што наша задумка правесці галадоўку, яна спрацавала. Ці гатовыя вы былі да прымянення фізічнай сілы супраць вас? Мы были оборонены законами, и, так скажем, ввести войска в Верховный Совет – это злочинство. Мы все попали под дубинки, кого мацней. Я сидел сбоку, и там у меня оторвали першага, амаль что. Той, кто сидел больше в центре, то ему били палками, тягнули. На меня было некалькі адзенняў адзета, там у меня не было никаких синяков, они меня так само били, переворачивали голову, как мы не бачили, коли нас тягнули. Мой сябр Шут Сан Саныч был сбитый, черная спина была полностью, он сам хирург, доктор. Били вельми поздняка, ему хотели выкладывать в очи и так далее. Это было на наших очах, мы это все бачили. Вас неяк папярэджвалі, ці ведаеце вы, хто даваў вось гэты загад? Даваў такі загад Лукашенко, это зразумела, ён пра гэта неаднаразова прызнаваўся. По-другое, да нас некалькі разоў у залу ўвечары прыходзілі, прыходзіў цесавец, кіраўнік там службы аховы устаноў, там, як называліся яго пасада. Прыходзіў Каралёў, кіраўнік аховы Лукашэнкі. Прыходзілі яшчэ шмат міліцыянтаў і прапаноўвалі нам пакінуць залу, таму што як быццам было замініравана зал. Гэта звычайная методика, каб парушыць наш этот працэс галадоўкі. Мы адмовілись, конечно. У русского свету нема ніякіх межаў. У этой ордынской державы, у этой империи нема ніякіх межаў, ніякіх моральных. Калі мы сёння бачым, як б'юць жанчын, сёння бачым, як б'юць пенсионерок, якім там за 70 гадоў, то мы уже не здзіўляемся. Мы уже разумеем, что гэта уяўленне ордынской державы, империи. И тому і заўжды гэта імперія абапіраецца на манкуртаў, на унутраных, на пятую калону, якая не належыць да беларускага этнаса, якія да беларусаў ставяцца як да меншых братоў. І тады это было, і зараз гэта адбываецца. А што потым? Крымінальная справа, суд? Так яна нічым не закончылась, крымінальная справа. Яны нічым, тому што яны сказалі на тое, што у нас няма сведкаў, у нас няма тых ролікаў, якія не было запіси. Ну, ведаеце, гэта ж як адбываецца захоп улады, ці пераварот у краіне, то тады ўжо усе сілавыя структуры, яны пачынаюць падпарадковацца тым, хто уладае. Як зараз, ведаеце, калі ідзе парушэнне закона, калі чалавек парушае крымінальныя законы, то заставіць яго вярнуцца ў прававое поле вельмі цяжка. Ён уже паказаў, што ён здолен на любую хлусню. Прычым пераварочваць, і зноў жа, можа хто не спадабаецца, што я кажу. Гэта калька расійскіх паводзінаў. Глядзіце, рускія напалі на Украіну, кажуць, што бандераўцы рэзалі дзяцей. Разумееце, гэта калька расійскіх уяўлений пра мараль, пра палітыку, пра паводзіны. І ён, так скажем, он мог казаць що заўгодна. Он казаў, што там жанчыны ноччу у нас былі з намі. Ён казаў пра тое, што мы прапаноўвалі іх выйсці, а яны павынімалі ножы і лезвие. То есть чалавек казаў все, што только яму хацелось казаць. А як адрэагавалі іншыя дэпутаты? Пасля гэтага збіцця на трэці дзень
яны пайшлі на банкет, які быў утвораны для іх, там яны пілі, гулялі і так далей. Просто я хочу вам сказать, что депутаты, 12-е скликания депутаты, это были больше всего партийная номенклатура. Это не были демократичные депутаты. Это была советская партийная номенклатура. Были секретари райкамов, аркамов, были старшини колгасов, директори заводу. Это были советские маргинальные люди, которые наогул не разумели и не хотели белорусской незалежности. Зараз гэтыя все былыя депутаты, яны все знаходзяцца на якіх посадах. То есть у гэтым сэнсе Лукашенко не кожны не забыл. Все, кто падтрымаў гэтыя злачынныя дзеянні, яны все получили посады. Ну, это звычайна бывае, калі у людей няма сэрцы Беларусі, калі у іх у сэрцы грошы і кар'ера, а звычайна гэта савецкая номенклатура, для іх ніякой незалежнасці не існавала ніколі. Дзякуй вам за шчырую гутарку. Жыве Беларусь! Крымінальныя справы і міждзяржаўны вышук да спісу найважнейшых дзяржаўных злачынцаў следчы камітэт далучыў Алексея Лявончыка і Андрэя Стрыжака за дзейнасць у фондах BuyHelp і BuySoul. Падчас папярэдняга расследавання следчыя ва ўзаемадзеянні з сумна вядомым губазікам выявілі ўвага факты арганізацыі перадачы Алексеем Лявончыкам і Андрэем Стрыжаком пры дапамозе іншых асобаў грашовых сродкаў для наступнага іх выкарыстання для злачыннай дзейнасці. Цяпер Андрэй Стрыжак знаходзіцца у Вільні, а Алексей Лявончык у Лондоне, і зараз ім паспрабуем звязацца па тэлефоне. Алексей, добры вечар. Добры. Ну, не ведаю, ці добры, все ж таки навіна не зусім добрая, але я думаю, што досыць чаканая, бо вы не ўпершыню стыкаецеся з рэпрэсіямі. Вы, я маю на ўвазе цябе, а таксама Андрэя Стрыжака, як арганізатараў і каардынатараў ініцыятывы BuyHelp, BuySoul. Нечаканая у тым сэнсе, што я ўжо па шчырасці заблытаўся ў колькасці крымінальных справаў, якія яны на мяне заводзяць, тому што мне падавалася, што справа ўжо існуе з 11 лістапада, калі была першая спроба блакавання рахункаў атрымальнікаў нашай дапамогі. Тая спроба, якая, так сказаць, мягка кажучы, выклікала скандал, і следчы камітэт вельмі неагекла вымушаны быў выцафацца з гэтых блакаванняў, вярнуўшы 80-85% заблакаваных сродкаў. Маё разуменне, што гэта справа, якую сёння абвясцілі, она просто працягвае тую справу, якая была тады адкрыта. Але па шчырасці я ўжо стаміўся сачыць за нават гэтым за творчасцю следчага камітэту. Алексей, вось па версіі следства Лявончык і Стрыжак з дапамогай іншых асобаў перадавалі грошы медыа-менеджеру Андрэю Александрову і Ірыне Жлобінай, якія аплочвалі штрафы пратэстоўцаў і пакрывалі прычынёныя супрацьпраўнымі дзеяннямі. Што гэта такое? Ці вы можаце гэта пацвердзіць ці не? Ці маюць следчыя рацыю? Ніякай рацыі яны ніколі не мелі. Андрэй і Іра дапамагалі плаціць, закампенсоўваць штрафы людзям, якія пацярпелі за выказванне сваіх словаў мірным чынам і нацягванне сюды фінансавання нейкіх там экстрэмісцкіх фармаванняў, но гэта плод больной фантазіі. Назовем гэта такім чынам. Я разумею, што ў нашай краіне мар'янская впадзіна гэта не прыдзел, таму што кожны раз яны вынаходзяць нешта новае, але я рады гаспадара Пасько, якому спатрэбілася 7 месяцаў, каб вызначыць, што BuyHelp плоціць штрафы, як заяўляюцца ў іх афіцыйным стейтменце. Хаця для гэтага было дастаткова прачытаць проста нашу старонку, дзе мы кажам, чым мы займаемся. Так, Александру дапамагаў мне перадаваць грошы пацярпелым. Роўна гэта тое самае, як бы ён і рабіў, нічога больш. Алексей, а вось наколькі зараз пад пытаннем дзейнасць фондаў, бо яна безумоўна зараз вельмі важная. Як у дадзенай сітуацыі можна дапамагаць так, каб не нашкодзіць, перадусім не нашкодзіць тым людзям, якім так патрэбная дапамога зараз у Беларусі? Ну, вы разумееце, што цалкам ніякай 100% гаранты ад рызыкі ніхто не дасць. Але пасля 10 лістапада, калі была першая раунда вось гэтых блакаванняў, мы ўвялі шэраг іншых варыянтаў аплат, трошки памянялі структуру, працэдуру аплат, то бок зрабілі іх больш бяспечнымі.
Мы прапануем у першую чаргу не беларускія рахункі, але калі людзі хочуць атрымаць грошы на беларускія рахункі, то мы іх папераджаем пра тое, што гэтыя рахункі пасля таго, як туды прыйдзе наша дапамога, іх лічыць радыёактыўнымі, грошы зняць, грашэй там больш не атрымаць. Ні нашых, ні грашэй, якія прыходзяць з іншых крыніц. У прынцыпе, другая рунда блакаванняў, якая адбылася там 30 снежня мінулого года, яна показала, што народ збольшага пачуў, таму што калі ў першы раз заблакавалі 1,5 мільёны, з якіх былі вымушаны вярнуць 80% пасля ліста Нацбанка, то пасля другой рунды, падчас другой рунды заблакавалі літаральна 5-6 рублёў. Ось. То бок людзі, ў прынцыпе, не атрымаюць гэтых грошай на рахунках, і гэта добра. Але не ўва ўсіх ёсць магчымасць атрымліваць грошы не на беларускія рахункі, таму мы пакідаем іх у нашым пакеце, проста робім гэта больш акуратна. Але калі народ хоча атрымаць гэта на беларускае конта, то, па-першае, трэба браць пад увагу тое, што я вось толькі што сказаў, рахунак лічыць радыёактыўным і больш грашэй на ім не трымаць, апроч абсалютна неабходнага мінімуму. А па-другое, ні ў якім выпадку не паддавацца ніякаму ціску, калі будуць выклікаць, што, маўляў, пытацца, ці вы атрымалі нейкую дапамогу ад байхелпа. І таму што спадар Пасько ўжо прадэманстраваў жаданне спагнаць штрафы другі раз, ну, навошта даваць яму гэтую нагоду. Алексей, як можа пашкодзіць вось гэтыя крымінальныя справы супраць цябе і супраць Андрэя Стрыжака, дзейнасці фондаў, альбо міжнародны вышук, вось ці нейкім чынам, як вы лічыце, можаце паўплываць, гэта можа паўплываць на вашу дзейнасць фонду, ці абсалютна не мае ніякага дачынення, все будзе працаваць як і раней? Так я скажу, у меня не было адчування, што гэта нешта новае, таму што яны завялі ўгалоўную справу на мяне яшчэ ў лістападзе. Фонды як працягвалі працаваць, так і будуць працаваць. Ну, то бок Андрей можа сказаць сам за сябе, бо я не кантралюю тое, як працуе Байсол, іх дзённыя аперацыі на штодзень. Але я ведаю, што Байхелп з моманту першай угалоўкі, першай рунды блакавання рахункаў атрымальнікаў нашай дапамогі, ён, у прынцыпе, Байхелп, перапрашаю, мы, у прынцыпе, працягвалі рабіць усё, што робім, проста пашырылі, так сказать, пакет опцый, якімі можна атрымаць гэтую дапамогу ад нас. Так што не, гэта ніякім чынам не ўплывае. І апошняе пытанне, вось наколькі зараз запатрабаваная гэтая дапамога ў Беларусі, вось як можна параўнаць, так, мы ўжо адсочваем больш за 7 месяцаў тое, што адбываецца ў Беларусі, вось ці гэтая рака становіцца большай, ці наадварот меншай, вось калі параўнаць, колькі людзей звяртаецца да вас па дапамогу? Ну, звяртаюцца, як звяртаюцца. Конечно, такого піка, як раней, уже няма, то бок колькасць заявак часткова зменшылася, бо няма такой вялікай колькасці дэманстрацыі, але колькасць дагэтуль вельмі істотная. Мы апрацоўваем до 300 заявак на тыдзень. Мы працягваем іх апрацоўваць з лістапада ў такім прыкладна самым тэмпе. У лістападзе 400 было, ну зараз там 200-300 мы апрацоўваем на тыдзень. Ну, я не думаю, што яно можа стане марудным з цягам часу, бо зараз мы апрацоўваем больш, чым нам прыходзіць. Але калі знову пачнецца нейкая хваля, то, канешне, гэтая сітуацыя зменіцца. І яшчэ коротка. Мы працягваем працаваць, як працавалі. Ці беларусы ахвотна ахвяруюць і дапамагаюць вашым фондам збіраць вось гэтыя велізарныя квоты, бо мы, канешне ж, разумеем, што больш ніадкуль узяць гэтую дапамогу немагчыма. Знову такі хваля, канешне, не такая, як была там у жніўні-верасні, але я скажу так, што, в прынцыпе, у Байхелпа зараз ёсць невыдавальны такі астатак. Это, то бок, фактычна, тое, што нам зараз прыходзіць донейшнамі, мы і выдаем. І у нас ёсць яшчэ падушка, якую мы не кранаем. Так што, в прынцыпе, опыт, так сказать, адпавядае прапанове, калі можна вось такім чынам назваць. Калі следчы камітэт спадзяецца, што у нас скончацца грошы, то следчаму камітэту варта на гэта лепш не спадзявацца, менш расчаравання будзе. Дзякуй вялікі, Алексей, дзякуй за гэтую размову і дзякуй за всю вашу працу і дапамогу тым беларусам, якія апынуліся ў складанай сітуацыі. Алексей Левончык з намі быў на сувязі з Лондану. Тым часам у Беларусі адключылі тэлеканал Еўраньюз і дадалі да сеткі вяшчання расійскі канал «Победа», прысвечаны другой сусветнай вайне. Ці гэта слушная замена? Мы запыталіся ў жыхароў Менску. Я думаю, что это безобразие на самом деле. Канал Евроньюз занимается, скажем так, пропагандированием определенных либеральных ценностей, которые там для кого-то ценны.
Вот. Здесь как бы решили, что эти ценности сейчас пропагандировать не надо. Вместо Евроньюз включили «Победу». Евроньюз «Победу» включили. Ну, я думаю, что если у меня на Евроньюз не было времени, то и на «Победу» вряд ли будет. Как всегда, власть боится правды, чтобы народ не знал всей правды. Поэтому идет только пропаганда по БТ. И все, они навязывают мнение, которое, по их мнению, должно быть у всех. Я бы не возражала, чтобы был канал Евроньюз, хотя я его просто не смотрю теперь, да. Но вот то, что по «Победе», это необходимо. Самый наш любимый канал – это Белсат. Вот там правда. Я думаю, там все было по-честному. Поэтому хотелось бы, чтобы все вернулось. Евроньюз в том числе. Итак, што ж гэта такое, навошта гэтая замена? Пра гэта я паразмаўляю з медыэкспертам Паўлюком Быкоўскім, які ўжо зараз з намі на сувязі. Паўлюк, добрый вечар. Вітаю вас. Вось ведаеце, весь гэты сённяшні шум вакол таго, што знялі Еўраньюз і замянілі каналам «Пабеда», мне здаецца, хіба што найбольш быў накіраваны на пэўны піар гэтага канала «Пабеда», бо, быць можа, калі б яго проста ўвялі ў сетку вяшчання, мала хто бы яго і заўважыў, а вось тут на Еўраньюсе зрабілі ім такую, бясплатную рэкламу. Гэта магчымы варыянт, але калі не браць заяву Міністэрства інфармацыі, якая увязала закрыццё ліцэнзіі Евроньюз і адкрыццё вяшчання «Пабеды», то, у прынцыпе, я бачыў меркаванне, што у сацыяльных сетках, што замест Евроньюз з'явілася бокс, замест Евроньюз з'явілася яшчэ нешта, гэта все даволі так, віламі на вадзе пісана. Я, шчыра кажучы, не думаю, што спыненне вяшчання на Беларусі тэлеканала Евроньюз, які мае каля 7% акцый, якога мае расійская вяшчальная тэлерадыёкампанія, і які, у прынцыпе, рускамоўны контент дае з аглядкай на Маскву і у значнай ступені на Мінск, што гэта было менавіта барацьба з альтэрнатыўным меркаваннем абавязкова. Але гэта магло быць так прадстаўлена, і таму я, у прынцыпе, разглядаю, што гэта, хутчэй за ўсё, былі такія гульні царедворцаў. Яны паказалі сваю эфектыўнасць, яны зрабілі бачны крок і паказалі, што яны абараняюць кіроўны рэжым ад выпадаў з захаду. Хаця Евроньюз, нагадаю, все ж таки, карцінка там агульная, а каментары на рускай мове там былі все ж таки з поглядамі, у першую чаргу, з Масквы. Гэта сапраўды так, тым не менш, не інакш як звужэннем поля для свабоды слова называюць адключэнне Еўраньюсу ў Беларускай асацыяцыі. Журналістаў прапаную паслухаць словы Барыса Гарэцкага. Зразумела, што ўлады кажуць пра нейкае парушэнне заканадаўства і тлумачаць гэта заканадаўчымі нейкімі момантамі, але рэальна адключэнне Еўраньюсу гэта яшчэ адзін крок да адсячэння беларусаў ад непадцэнзурнай, ад свабоднай інфармацыі. У мінулым годзе нас спачатку пазбаўлялі журналістаў магчымасці працаваць, потым выданні друкаваныя масава зніклі з шапікаў і з падпіскі. Для малых гарадоў, для малых населеных пунктаў існаванне папяровай прэсы і хаця б такіх тэлеканалаў, як Евроньюз, у нас сапраўды вельмі важнае. Спадар Паўлюк, ці вы пагодзіцеся з Барысам Гарэцкім, што для пэўнага кола насельніцтва, для пэўнай часткі беларусаў, гэта сапраўды было, хоць нейкае вакно на свет, альбо фортка? Гэта безумоўна так, бо Евроньюз ўсё ж такі меў такое жаданне збалансавана даваць інфармацыю пра тое, што адбываецца ў Беларусі, і, у прынцыпе, для шмат каго это была магчымасць паглядзець, што адбываецца ў свеце, акрамя іншага. Акрамя таго, што адбываецца ў Беларусі, можна было паглядзець, як змагаюцца, напрыклад, з каранавіруснай інфекцыяй ва ўсім свеце, якія рашэнні прымаюцца ў тых або іншых краінах. Бо вось гэта якраз даволі моцна разыходзілася з прапагандысцкай карціны, якую малююць дзяржаўныя тэлеканалы. Вось толькі ў нас ёсць барацьба з каранавірусам, і людзі могуць дазволіць сабе жыць звычайным жыццём, а в Европе все закрыта, і ўсе пратэстуюць супраць палітыкі ўладаў.
Спадар Паўлюк, ці вось закрыццё Еўраньюса можна лічыць такім першым моцным крокам новага міністра інфармацыі Владзіміра Перцова, які тут ужо зрабіў некалькі гучных заяваў, але вось ці закрыццё Еўраньюса можна звязваць за зменамі на пасадзе міністра інфармацыі? Я думаю, гэта дробязна, бо насамрэч змены будуць больш заўважныя, калі мы пабачым практыку Міністэрства інфармацыі, бо Міністэрства інфармацыі рэальна адказвае за тры важныя рэчы. Адна рэч тычыцца дзяржаўнай раёнкі, гэта не так можа быць цікава масавай аўдыторыі. Другая важная рэч беларускі ўвесь інтэрнэт. Міністэрства інфармацыі можа блакаваць сайты, можа выдаваць прадпісанне, і яшчэ рэгістрацыя сродкаў масавай інфармацыі, пазбаўленне рэгістрацыі. Вось гэта тыя інструменты, якія спадар Перцоў ўсё ж такі, напэўна, будзе праяўляць, і гэта будзе больш заўважна, чым Еўраньюс. Але Еўраньюс — это першы такі яркі крок на пачатку яго працы міністра. Ну, ён ужо тут нагаварыў вельмі багата, дамінуй, не дамінуй. Хоча новы міністр зрабіць дзяржаўны кантэнт дамінуючым. Хоча дамінаваць у медыйнай прасторы, але мне падаецца, што ўжо даўно яны не дамінуюць. Проста яны, мне здаецца, ўжо так далёка адкаціліся ад таго, чым жывуць беларусы, што будзе цяжка ім нагнаць вось гэтую інфармацыйную прастору. Ці сапраўды яшчэ ёсць шанец на тое, каб нейкім чынам, дзякуючы дзяржаўнаму тэлебачанню, неяк змяніць светапогляды беларусаў? Ну, гэта складанае пытанне, бо у інтэрнэт-прасторы яны не дамінуюць, але маюць заўважныя пазіцыі. Дамінуе сёння партал Тутбай, які мае ахоп больш за палову аўдыторыі Беларусі, а ўсе іншыя і дзяржаўныя тэлеканалы ў тую чаргу — это доўгі хвост не такога вялікага ахопу. Але вот калі браць тэлебачанне, то у даступным пакеце для масавай аўдыторыі тых, хто яго глядзіць, яны ўсё ж такі сутыкаюцца з тым кантэнтам, які або выпускаецца беларускімі ўладамі, або кантралюецца беларускімі ўладамі. Бо, допустим, расійскія тэлеканалы, яны робяць кантэнт у сябе на Астанкіна, але беларускія ўлады маюць рубільнік і могуць у любы момант нейкі кантэнт прыбраць. Ну і яшчэ беларускія тэлеканалы для РТР Беларусь, НТВ Беларусь могуць рабіць свой кантэнт, і ў іх ёсць свае тэлеперадачы. Таму гэта, у прынцыпе, не тое, чтобы немагчыма, але гэта магчыма толькі да той аўдыторыі, якая прывыкла да традыцыйных медыяў, а гэта далёка не ўсе. А як вы можаце ацаніць, ну, прыкладна, вядома, у нас няма сацыялогіі ў Беларусі незалежнай, але колькі гэта адсоткаў беларусаў? 10, 20, 60? Ну, гэта не 60, гэта, напэўна, блізка да 30, а можа быць 50% насельніцтва. Тут ёсць яшчэ адзін важны фактар. Калі людзі цвярозыя знаходзяцца ў п'янай кампаніі, яны таксама робяцца крышачку п'янымі. Адбываюцца такія вот эфекты. Калі ў краіне ёсць моцны канал камунікацыі і ён распаўсюджвае прапаганду ці там нейкую сваю карціну свету, то гэта інфармацыя, гэтая карціна свету пачынае пашырацца і па іншых каналах. Я вот, шчыра кажучы, часам звяртаю увагу на з'яўленне ў сацыяльных сетках сярод допісаў маладых людзей таго, што было на дзяржаўных тэлеканалах. Таму это не все так адназначна. Прапаганда працуе, і калі яна робіцца таленавіта, яна не заўсёды робіцца таленавіта, але калі яна трапляе ў кропку, то яна можа мець і віральны эфект таксама. Вось што мы, беларусы, якія спажываюць тэлебачанне альбо іншыя інфармацыйныя прадукты, могуць зрабіць дзеля таго, каб супрацьстаяць вось такой адкрытай прапагандзе, каб мы дакладна, больш-менш разумелі, прынамсі, калі намі маніпулююць. Вось, можа, дадзіце некалькі парадаў нашым гледачам? Ну так, ёсць першы падыход, заўсёды скептычна ставіцца да таго, што паведамляе нават той канал, которому вы давяраеце. Другое, заўсёды трэба думаць, адкуль журналіст ведае тое, што ён расказвае, бо часам журналісты, ці людзі, які выступаюць у ролі журналістаў, домыслы выдаюць за факты. Ну і далей трэба глядзець. Калі ёсць канфліктная сітуацыя, то ці паказаны два бакі, калі ёсць эмоцыі, то не навязваюць нам чужыя эмоцыі, ці нам падказваюць, як у кепскіх сіткомах, калі трэба смяяцца, ці там плакаць. Вось. Все гэта разам прымушае чалавека, калі ён скептычна глядзіць на медыі,
ацаніць, што яму сказалі, і рабіць свае высновы. Заўсёды лепей думаць сваёй галавой. Слушна. І апошняе пытанне. Вось праект закона аб органах унутраных справаў Беларусі, яны таксама вельмі моцна змяняюць поле дзеяння медыяў. Вось што можа змяніцца ў бліжэйшым часам у нашай медыйнай прасторы? Ці гэта азначае, што яшчэ цяжэй будзе працаваць незалежным медыям? Безумоўна, тут працуе прынцып для сяброў усё, для ворагаў закон, і вот тут закон якраз прыводзіць тую практыку, якая была адпрацавана са жніўня мінулага года у адпаведнасць з нарматыўнымі актамі. Цяпер будзе складана здымаць на вулічных акцыях, нават калі будзеш мець правы журналіста, статус журналіста, будзе складана перадаваць інфармацыю, бо забаронены прямыя стрымы. І гэта цэлы комплекс нарматыўных актаў. Гэта тое, што дасць магчымасць ацэньваць працу журналіста тымі людзьмі, якія сёння кіруюць праваахоўнымі органамі. Тым не менш, зараз журналістамі могуць быць усе маюць мабільныя тэлефоны, могуць перадаваць праз тэлеграм-каналы вельмі лёгкую інфармацыю, таму вельмі спадзяёмся на дапамогу таксама нашых гледачоў нашай працы. Дзякую вялікі маім гаспадарства госцям сёння ў новай студыі Белсат быў медыэксперт Паўлюк Быкоўскі. Дзякую вам вялікі за размову. Дзякуй вам, бывайце здаровыя. Вам всего добрага. Шановнае гаспадарства, і так мы падходзім да канца нашай студыі. Сёння яшчэ адна непакоючая дастаткова навіна прыйшла да нас з Масквы, бо жонка палітолага Александра Федута паведаміла пра тое, што з ім знікла сувязь, бо апошнім часам гаспадар Александр працаваў у Расіі медыакансультантам, і вось як даведалася наша Ніва, жонка не можа з ім звязацца ўжо цэлы дзень. Ён быў актыўны апошнім часам учора. Цяпер Facebook і тэлефон недаступны. Ведаем, што жонка збіраецца ехаць у Маскву. Вось. А тым часам сёння 60 гадоў з дня, калі першы чалавек паляцеў у космас. Так, Юрый Гагарин стаў сусветнай легендай. Ці лічыце вы, што Беларусь гэта касмічная дзяржава? Такім касмічным акцэнтам на сёння з вамі развітаюся. Да сустрэчы заўтра. І як казаў Станіслаў Ежэлец, з адной сістэмы нам яшчэ доўга не выбрацца. З сонечнай, а з іншых цалкам магчыма. Всего добрага. Бывайце. Я вообще не знаю про это, если честно, вообще ничего. Ну, я знаю, что Гагарин полетел как бы в космос, но это же не белорус, как бы, насколько я знаю, с России человек. Я уже запустил какой-то спутник. Вот. Хотя такие спутники университеты и учебные заведения всего мира запускают по 20 штук на самом деле. Какой космос и Беларусь вообще? Мне кажется, это не связанные абсолютно две не вещи, а в принципе идеи, наверное. У нас сейчас за другое все топят. Я не считаю Беларусь космической державой. Почему? Ну, посмотрите, что вокруг творится. Все ученые, все умные люди уезжают из страны как минимум. Пускай для начала туалеты приведут на заводах, на фабриках и тому подобное. Вот. Но потом уже придем к науке. Ну, почему у нас же и Климук, и Новицкий сейчас в космосе, почему бы и нет? Конечно, космическая. Беларусь – это бывший Советский Союз, которые участвовали тоже в программах космонавтики активно. Странный вопрос насчет белорусской космической державы. Насчет белорусской державы вообще уже есть вопрос, да? Насчет законодательства Беларуси есть вопрос. Насчет правопорядка и законности есть вопрос. А космос тут, извините, ну вот до него как-то уже мысли не доходят. Вітаю, шановне гаспадарства, у новай студыі аб'ектыву. З вами Ольга Старасціна. Запрашаю на навіны нязменна па-беларуску і без цэнзуры. А што сёння ў нашым выданні? Победа над Еўраньюз. Звужэнне поля для свабоды слова – это яшчэ больш людзей заганяюць у канву беларускага тэлебачання, нейкіх раёнак.
Замест навінаў беларусам будуць казаць пра падзеі 80гадовай даўніны. За дапамогу іншым крымінальная справа. Працягваем выплачваць кампенсацыі за штрафы людзям, якія пацярпелі, то бок атрымалі за тое, што проста скарысталіся правам на свабоду выказвання і свабоду збораў. Ці спыняць працу BuyHelp і BuySol. — 60 гадоў касмічных прыгодаў чалавецтва. У нас много космонавтов, и народ тоже любит полетать. А Юрий Гагарин был белорусом? Першы касманаўт называў сябе амаль беларусам. Распавядзем, чаму. Без навінаў, але з фільмамі пра вайну. Беларусаў пазбавілі магчымасці глядзець інфармацыйны тэлеканал Еўраньюз. Замест яго ў сетцы вяшчання з'явіўся расійскі праект «Пабеда». Як гэткія змены ў медыяпрасторы ўспрынялі беларусы, распавядзе Анастасія Русецкая. У Беларусі спынілі трансляцыю Еўраньюз. Замест еўрапейскага інфармацыйнага каналу гледачам прапанавалі расійскую «Пабеду» – тэлепраграму пра другую усесветную вайну. Включили канал, да, «Победа», 75-летие. Ну, кому, наверное, к этому все идет, я так считаю. За митингов, может быть. Чтобы народ не знал всей правды, поэтому идет только пропаганда по БТ. Все, они навязывают мнение, которое, по их мнению, должно быть у всех. Я бы не возражала, чтобы был канал Евроньюз, хотя я его просто не смотрю теперь, да? Но вот то, что по «Победе», это необходимо. Хотелось бы, чтобы все вернулось. Евроньюз в том числе. Потому что единственный канал, который еще можно было посмотреть. Як паведаміла Міністэрства інфармацыі, у каналу Еўраньюз скончыўся тэрмін дазволу на распаўсюд на тэрыторыі нашай краіны. Намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Барыс Гарэцкі адключэнне Еўраньюз называе чарговым крокам да адсячэння беларусаў ад непадцэнзурнай інфармацыі. Яшчэ одно звужэнне поля для свабоды слова – это яшчэ больш людзей заганяюць у канву беларускага тэлебачання, нейкіх раёнак. І тыя людзі, якія не кожны дзень прям там сочаць за тэлеграм-каналамі і сусветнымі медыа в інтэрнэце, для іх гэта сапраўды адчувальна, для іх сапраўды стала менш інфармацыі цяпер. У каментары РИА Новости Міністэрства інфармацыі паведаміла, што ў тэлеканалу Еўраньюз знайшлі парушэнні беларускага заканадаўства аб рэкламе. Пасля выпраўлення абяцаюць даць дазвол на ноў. Уся рэклама, якая транслюецца, мае быць на расійскай мове або беларускай. Яны сваю рэкламы не пракладаюць, яна ідзе на англійскай. Усесветныя навіны на канале Еўраньюз глядзяць у больш як 150 краінах. Асвятляе тэлеканалы падзеі ў Беларусі, у тым ліку паслявыбарчыя пратэсты. У эфіры расійскай «Пабеды» савецкае ваеннае кіно і дакументальныя праграмы пра вайну ды сведчанні ветэранаў. Уключэнне тэлеканала «Пабеда» яно будзе пашыраць наратыў пра агульную перамогу беларускага і рускага народаў у часы Вялікай Адчайнай вайны, агульная гісторыя, агульная, напэўна, погляд у будучыню. З мінулага тыдня ў Міністэрстве інфармацыі новы кіраўнік. Адразу пасля прызначэння Владзімір Пярцоў заявіў пра намер заняць інфармацыйнае поле дзяржаўным кантэнтам. А вот зараз мы бачым прынімалава в прямым эфіры. Нас зараз вінцяць. Моцны ціск на медыі пачаўся ад моманту леташніх выбараў прэзідэнта. За гэты час улады анулявалі акрэдытацыі ўсіх журналістаў замежных СМІ ў Беларусі, закрылі папяровыя версіі шэрагу рэгіянальных медыяў, адмовілі ў друку «Народнай волі» і «Камсамольскай праўдзе», пазбавілі распаўсюд часопісы «Наша гісторыя», «Дуду» і «Асцярожна, дзеці». У першым чытанні прынялі папраўкі ў закон аб СМІ, якія зробяць больш складанай, а часам немагчымай працу незалежных журналістаў. Тая машына, абмежавання наших свабодаў, абмежавання наших правоў, якая пачала рух у жніўні, на працягвае рух цяпер на заканадаўчым узроўні, і тыя папраўкі, якія ўносяцца, яны вельмі сур'ёзна абмяжоўваюць права на свабоду выказвання, правы журналістаў. За кратамі цяпер застаюцца 11 прадстаўнікоў медыасферы. Сярод іх журналісткі нашага тэлеканалу Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова, асуджаныя на 2 гады калоніі. Анастасія Русецкая, Белсат.
Плацілі на сістэмнай аснове. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу ў дачыненні сузаснавальнікаў фондаў BuyHelp і BuySol Алексея Лявончыка і Андрэя Стрыжака. Іх вінавацяць у фінансаванні дзейнасці экстрэмісцкага фармавання і рыхтаванні асобаў для ўдзелу ў дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак. Заява следчага камітэту аніяк не паўплывае на дзейнасць фонду салідарнасці, запэўнівае Алексей Лявончык. Мы будем працягваць працу, як і раней. BuyHelp ніколі не спыняўся. Пасля арышту Андрэя Александрова BuyHelp працягваў працу. Я регулярно публікую на сваёй старонцы аб тым, што мы працягваем выплачваць кампенсацыі за штрафы людзям, якія пацярпелі, то бок атрымалі за тое, што проста скарысталіся правам на свабоду выказвання і свабоду збораў. Заснавальнікаў фонду салідарнасці вінавацяць у перадаванні праз трэціх асобаў грошай журналісту Андрэю Александрову і ягонай дзяўчыне Ірыне Злобінай. А тыя аплачвалі штрафы і кампенсавалі ўтрыманне ў ізалятарах людзям, якія бралі ўдзел у пратэстах. У следчым камітэце лічаць, што BuySol таксама фінансаваў экстрэмісцкае фармаванне, створанае ў выглядзе аб'яднання дэструктыўных дваровых чатаў. Алексея Лявончыка і Андрэя Стрыжака абвесцілі ў міждзяржаўны вышук. Яшчэ адна справа закатавання мірных пратэстоўцаў у Беларусі. Віталь Алейнік звярнуўся да экспертаў ва універсальнай юрысдыкцыі, а таксама да следчых, якім падрабязна распавёў пра ўмовы ўтрымання за кратамі. Юрыст Александр Дабравольскі нагадвае, кожны сілавік, які чыніў гвалт над людзьмі, будзе пакараны. Такія злачынствы не маюць тэрміну даўніны. Гэта злачынствы цяжкія ці асоба цяжкія. Я думаю, что это сур'ёзныя тэрміны, которым на зняволенне будуць да тых людзей прымененыя, якія сёння ажыццяўляюць катаванні, а заўтра будуць у тых жа месцах, дзе сёння яны трымаюць звычайных мірных грамадзян. Універсальная юрысдыкцыя закліканая спрыяць узмацненню адказнасці асобаў, якія ўчынілі сур'ёзныя злачынствы паводле міжнароднага права. Яе мэта пакласці канец беспакаранасці за абуральныя парушэнні правоў чалавека. Калі за цяжкія злачынствы сілавікоў не пакараюць на радзіме, іхныя дзеянні могуць расследаваць за мяжою. Універсальную юрысдыкцыю беларускія ўлады называюць сродкам умяшання ва ўнутраныя справы Беларусі. Аднак наша краіна падпісала міжнародны пакт пра грамадзянскія і палітычныя правы. Ён ратыфікаваны, а гэта значыць, што ўрад і любыя дзяржструктуры павінны паважаць гэтыя правы і выконваць канвенцыю супраць катаванняў. Чвэрць стагоддзя за кратамі можа правесці маладзён з Менску за ўдзел у жнівеньскай акцыі пратэсту. Разгляд крымінальнай справы распачаўся сёння. Ціхана Восіпова абвінавачваюць адразу паводле 3 крымінальных артыкулаў. Падрабязнасці ў Ірыны Карніенкі. 25-гадовага інжынера Ціхана Восіпова вінавацяць у наездзе аўтам на сілавікоў. Справу разглядае Менскі гарадскі суд. Паводле следства Восіпаў уехаў у натоўп на вуліцы Прытыцкага і тым самым прычыніў шкоду 5 вайскоўцам. Пасля чаго сам патапіў аўтамабіль у вадаёме і заявіў у міліцыю пра выкрадання. Сын просто ехал домой. Никто не собирался никого давить. Это все прошло. Получилось просто так спонтанно, потому что он спасал свою жизнь. Виноваты те люди, которые стали военные, непонятно какие, которые стали вытягивать ни в чем не повинных людей из машин, там, бить, издеваться над ними. Значит, он, когда к нему в машину стали вламываться, он принял решение уезжать, потому что там другого выбора не было. Ціхана Восіпова абвінавачваюць паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу. Замах на забойства ваенных, удзел у масавых беспарадках і непраўдзівы данос. За гэта Ціхану пагражае до 25 гадоў пазбаўлення волі. Вину мы не признаем по тем статьям, которые ему приписывают. Единственное, что его есть ложный донос, но он от него и не отказывается. Как бы за свое он готов отвечать, но то, что он не делал, за это как бы несправедливо судить. У Бабруйску судзяць 4 мужчын, у якіх вінавацяць у падпале табакеркі. Александр Назарович, Александр Мар'ясаў, Віталь Васілевіч 10 кастрычніка утрымліваюцца ў СІЗА Бабруйску. Ім інкрымінуюць яшчэ блакаванне руху чыгункі, пашкоджанне аўтамабіля міліцыянта і псаванне прыпынкаў. 4-ы абвінавачаны Александр Г. мае меншую колькасць артыкулаў і чакае рашэння суда на волі. У Гомлі распачаўся суд над даверанымі асобамі Святланы Ціхановскай. Юрыя Уласава, Дмітрия Івашкова, Александра Шабаліна і Тацяну Каневскую
Беларускую вінавацяць ва ўдзеле ў масавых беспарадках і планаванні захопу адміністрацыйных будынкаў. Они в плену, в самом обычном плену. Доверенные лица Светланы Тихановской. На Светлану Тихановскую завели уголовное дело, пытались ее из Литвы выдернуть. Это просто плен. Падтрымаць абвінавачаных прыйшло каля 4 десяткаў чалавек, але ў залу трапілі лічаныя людзі, маўляў, з прычыны каранавіруснай хваробы. Сваякоў палітвязняў прымусілі здаць мабільныя тэлефоны ў камеру захоўвання. Журналістам забаранілі весці здымкі нават у калідоры. Яны адкрыта выказвалі свае пазіцыі. І таксама гэты працэс ён таксама павінен быць адкрытым, каб было правасуддзе, оно должно вершыцца публічна. Суд Івановскага раёну пачаў разгляд крымінальнай справы за нібыта паклёп на міліцыянта. Алені Пуцуковіч ставіць у віну рэпост сайту «Чырвоная кніга Берасцейшчыны» у чат Іванова для жыцця. Абвінавачаная віны не прызнала. Пракурор запатрабаваў для жанчыны 2,5 гады хіміі, а таксама кампенсаваць маральныя пакуты міліцыянтаў на 3000 рублёў. Агульнапалітычная сітуацыя ў краіне не дазваляе мне нейкія радужныя перспектывы бачыць. Я ведаю, что рашэнне ўжо прынята, скажем так, і ўсё гэта інсцэніроўка. Суд палітызаваны, як і ўсе іншыя суды ў наш час. Кіраўніцу грамадскага аб'яднання «Звяно» Тацяну Гацуру-Яворскую праваабарончая супольнасць прызнала палітзняволенай. Агульны лік палітвязняў у Беларусі на сёння складае 354 асобы. Ірына Карніенка, Белсад. Нецікавая, а нават прыкрая гісторыя з прыватным цікавым музеем. Горад не страчвае незвычайны турыстычны і культурніцкі аб'ект. У і так цяжкія для турыстычнай галіны часы улады ў некалькі разоў узнялі арэндную плату для цікавага музею. Як вынік, установа вымушаная зачыніцца. Падрабязней Алесь Баразенка. Радыё і грамафоны, першыя электраімбрыкі і кухонныя камбайны. Агулам у гарадзенскім цікавым музеі больш за 1000 экспанатаў, прадметаў побыту з розных краінаў канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Прадпрымальнік Олег Йорш збіраў сваю калекцыю больш за 20 гадоў. Идея сама просто выплеснуть свои эмоции, показать людям, что были такие предметы быта, не сидеть с ними там где-то в подвале и одному любоваться. Вот. Ну и организовывать экскурсии, видеть эмоции людей. Паводле ўладальніка больш за палову наведнікаў музею складалі замежнікі. Пэўны час прыбытак ад турыстаў дазваляў пакрываць выдаткі на музей, аднак з пачаткам пандэміі турысты зніклі, а мясцовыя ўлады праз год пастанавілі яшчэ і падняць аренду. Музей давялося закрыть. Экономическая, политическая, пандемическая ситуация положила все. Ну, отношение властей, когда вам внезапно в 6 раз поднимает арендную плату, я думаю, любой уйдет с этого помещения. Цяпер у горадні застаецца толькі адзін прыватны музей. Музей гісторыі гарадскога побыту Януша Паруліса, які існуе больш за 10 гадоў. Але яму ўлады падвышаюць арэндную плату. Гаспадар жа пакуль не здаецца і пакрывае ўсе выдаткі з уласнай кішэні, каб захаваць справу свайго жыцця. Пандэмія каранавіруснай хваробы моцна ударыла па турыстычнай сферы нашай краіны. Адзіным паратункам можа стацца развіццё ўнутранага турызму, сцвярджаюць адмыслоўцы. Зараз беларусы вандруюць по Беларусі. Большай ступені гэта, конечно, такія індывідуальныя турысты, якія прыязджаюць да нас, напрыклад, мы тут робім ім прыём. Ёсць карпаратыўныя замовы, людзі замовы, але не вельмі іх шмат. То есть было болей раней карпаратыўных, таму што все ж таки вялікімі аўтобусамі падчас пандэміі людзі не вельмі хочуць ездзіць часам, так бывае. Але ці толькі ў каронавірусе прычына, чаму замежнікі не жадаюць ехаць у Беларусь? Мы спыталіся у жыхароў іншага безвизового городу Берасця. В первую очередь все-таки ковид будет, но на втором месте это явно митинги и ситуация в Беларуси. Людей все-таки отталкивает, что сейчас происходит. Наверняка многие не поддерживают, что сейчас у власти Лукашенко, особенно западные люди. Возможно, кто-то даже боится приезжать сюда с тем, что показывают по телевидению и все остальное. Из-за положения в стране закрыты границы и, в принципе, из-за того, что происходило, навряд ли кто-то захочет приезжать. Сложная обстановка, ситуация политическая. Из-за пандемии, из-за политичной ситуации в стране. З кастрычніка 2016 года замежныя турысты могуць наведваць горадню без візаў. Да пачатку 2020 года гэтую магчымасцю скарысталіся каля 250 000 чалавек, а за мінулы год усяго каля 15 000.
Алесь Баразенко, Белсат. Падзея сусветнага маштабу адбылася роўна 60 гадоў таму. Чалавек упершыню паляцеў у космас. Першым касманаўтам стаў савецкі лётчык Юрый Гагарин. Паводле пашпарту савецкі, а паводле адчування, як ён сам казаў, амаль беларус. З таго часу ў космасе пабывала больш за 500 чалавек з амаль 40 краінаў свету. А якія крокі ў космасе зрабіла Беларусь? Ці можа яна лічыцца сябрам касмічнага клубу? Высвятляў Ігор Станкевич. 12 красавіка 1961 года здзейснілася мара чалавецтва. Упершыню чалавек убачыў зямлю з космасу. Наблюдаю землю, различаю складки местности, лес, реки, облака. Гэта быў савецкі лётчык-выпрабавальнік Юрый Гагарин. У прыватных размовах ён часам называў сябе амаль беларусам, бо нарадзіўся на Смаленшчыне. Один віток вакол зямлі за 108 хвілінаў і ўдалае прызямленне. Навіна імгненна абляцела ўвесь свет. Говорит Москва. Пилотом космонавтом является гражданин Союза Советских Социалистических Республик, летчик майор Гагарин. У 69-м годзе новы крок. Амерыканскія астранаўты высадзіліся на месяц. Аднак менавіта 12 красавіка лічыцца міжнародным днём палёту чалавека ў космас. З тае пары чалавецтва здзейсніла шэраг прарываў у засваенні космасу. З 98-га 14 краінаў вядуць шматлікія даследаванні на міжнароднай касмічнай станцыі. З 2002-го кампанія SpaceX, вытворца касмічнай тэхнікі, заснаваная Ілонам Маскам, стварае шматразовыя ракеты, якія могуць вяртацца на зямлю. Для вывучэння і будучай каланізацыі Марсу касмічнае агенцтва НАСА цяпер тэстуе адмысловы верталёт. Вядома ж, каманда вельмі парадавалася за Perseverance, мякка пасадзіўшы нас на паверхню. Мы шукалі месца, якое, на шчасце, было за 20-30 метраў ад месца пасадкі імя Актывіі Батлер. Прызямліўшыся, мы працавалі над тым, каб праверыць верталёт, выканаць некаторыя практыкаванні, пераканацца, што ўсе рухавікі, лопасці і камп'ютары працуюць. У ліпені 2006 года з касмадрому Байконур на расійскай ракеце «Носьбіце Днепр» стартаваў першы беларускі касмічны апарат «Белка». Аднак на 86-й секундзе штосьці пайшло не так. На борту ракеты возникла дистанция ситуация. Она летит или нет? Тады беларускі касмічны апарат загінуў разам з ракетай. Наступная спроба ў 12-м годзе аказалася больш удалую. За гэта Беларусь стала сябрам камітэту ААН у справе выкарыстання касмічнай прасторы ў мірных мэтах. А ці лічыце вы Беларусь касмічнай дзяржавай? Честно, я вообще не знаю про это, если честно, вообще ничего. Ну, я знаю, что Гагарин полетел как бы в космос, но это же не белорус, как бы, насколько я знаю. Беларусь уже запустила какой-то спутник. Вот. Хотя такие спутники, университеты и учебные заведения всего мира запускают по 20 штук на самом деле. Конечно, космической, суперкосмической державой и лечу. Конечно, нет. Какой космос и Беларусь? Я не считаю Беларусь космической державой. Почему? Ну, посмотрите, что вокруг творится. Все ученые, все умные люди уезжают из страны как минимум. Ну, почему у нас же и Климук, и Новицкий сейчас в космосе, почему бы и нет? На сённяшні дзень на калязямной арбіце ўжо 3 беларускія спадарожнікі. Ігор Станкевич, Белсат. Ну што ж, вяртаемся з неба на зямлю, дзе нам, беларусам, не тое, што ў космас трапіць, а нават па вуліцы свабодна прайсціся не дазваляюць. Што пра гэта думаюць пенсіянеры? Даведаемся з размовай Святланы Калінкінай. Глядзіце адразу пасля аб'ектыву. У мяне ж на сёння ўсё. Прыемнага вам вечара. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.